як Скарына перамог у дыспуце Парацельса. Каб зразумець, чым менавіта ў 20-е гады 16-го стагоддзя Вільня прывабіла славутага прафесара медыцыны Парацельса, трэба зразумець, якой у часы Скарыны была сталіца вялікага княства літоўскага. Вільня ў 20-е гады 16-го стагоддзя была перадавой у медычным сэнсе. У горадзе працаваў шпіталь Святой Марыі Магдалены і некалькі аптэк. Агулам у той час у нашай сталіцы жыло 5 дактароў медыцыны. Гэта Францішак Скарына, Марцін Душнік, Мендель Франк, Ян Валентус і доктар Томас. Ніводзін з тагачасных польскіх, чэшскіх або нямецкіх гарадоў не мог пахваліцца такой колькасцю дактароў медыцыны, якія б там жылі ў адзін час. Выдатны беларускі гісторык Валянцін Грыцкевіч звярнуў увагу, што якраз у часы жыцця Скарыны ў Вільні туды наведаўся і Парацельс. Гэта адбылося паміж 1520-25 гадамі. Парацельс падарожнічаў па многіх гарадах Еўропы. Ён быў рэфарматарам медыцыны і актыўна заклікаў навуковую супольнасць адмаўляцца ад старых догмаў. У канцы жыцця Парацельс напісаў мемуары, у якіх прызнаўся, што падчас падарожжа ў Літву ён арганізаваў дыспут у Вільні з мясцовымі дактарамі медыцыны, пацярпеў сакрушальную паразу і быў выгнаны з гораду. Гісторыкі Валянцін Грыцкевіч і Яўген Неміроўскі лічаць, што Скарына не мог не браць удзелу ў тым дыспуце. Наш асветнік, як і іншыя дактары медыцыны, уваходзіў у гуманістычны гурток пры віленскай курыі, якім кіраваў біскуп Ян. Толькі з імі і мог спрачацца ў Вільні Парацельс.